гаворка пойдзе пра, па-першае, пра Палессе і пра археалогію, якая звязана з эпохай позняга неаліта і пераходу да эпохі бронзы і часткова, калі гаварыць пра тэрыторыю Палесся, то на Гомельскім Палессі для гэтага часу я вылучаю яшчэ так званы пачатковы перыяд бронзавого веку. У цэлым это перыяд, вот як я тут і абазначыў, трэць, пачатак другого тысячагоддзя да нашай эры. Чаму менавіта гэты перыяд? Таму што это перыяд вельмі вялікіх змен у нашай дагісторыі, калі і гэтыя змены той ці іншай ступені фіксуюцца і адлюстраваны на тым, што мы даследуем, і я маю на ўвазе ў першую чаргу даследуем археалагічна. Археолагі у першую чаргу маюць справу з рэчавым матэрыялам, то есть матэрыяльнай культурай, і яна дазваляе заглыбляцца у гісторыю. Безумоўна, не толькі археалогія заглыбляецца ў дагісторыю, некаторыя іншыя навукі працуюць у гэтым накірунку, але, безумоўна, калі гаварыць, напрыклад, пра Беларусь, то менавіта археалогія можа адказаць на большасць пытанняў, якія вельмі часта задаюць людзі, і гаворка, калі ідзе пра тое, як жылі людзі і што адбывалася ў тыя ці іншыя дагістарычныя часы. Чаму я выкарыстоўваю у сваёй тэме слова «феномен»? Таму што праз выбітныя нейкія рэчы, то есть якія выпадаюць з агульнага кантэксту, выпадаюць з агульнай сістэмы, можна як бы больш цікавым зрабіць разуменне старажытнасці. Таму што ардынарныя рэчы, яны ардынарныя ёсць, то есть звычаёвыя, паўсядзённыя. А вот тыя рэчы і з'явы, якія да нас трапляюць, і мы пачынаем думаць, а што это такое, так? Чаму она не укладаецца в эту агульную сістэму, яно, безумоўна, і прымушае задумацца пра асаблівасць эпохі і перыяду. Ну і акрамя таго, вот эта эпоха, эпоха трэцяга, пачатку другого тысячагоддзя да нашай эры, яна і поўніцца многімі такімі рэчамі, якія пачынаюць у нас сустракацца ўпершыню, і якія пачынаюць, як бы з іх пачынаецца і новы перыяд у нашай старажытнай гісторыі. А што это за рэчы? Але перш чым перайсці да паказу гэтых рэчаў і разважанняў пра іх і іх кантэкст, ну, я яшчэ хочу сказаць, што для мяне, напрыклад, як і для тых, хто працуе в археалогіі сур'ёзна, вельмі важна разумець яшчэ кантэкст рэчавы, так? То есть не проста сама находка важная для нас, так? Важна, у якім атачэнні, у якім змесце яна выяўляецца. Гэта дазваляе тады зразумець і сэнс той з'явы ці той рэчы, да эпохі якой яна належыць і да перыяду. Палессе – паўднёвая частка тэрыторыі Беларусі, якая размешчана галоўным чынам у басейне ракі Прыпяць і заходзіць на пабужжа і на Гомельскае Падняпроўе. Бачыце, нізіна.
Что такое Полесье? Ну, па-першае, у чым як бы спецыфіка Полесья, таму што это вельмі важна зразумець. Па-першае, што Полесье размешчана ў зоне шырокалісцёвых лясоў, а гэта зона больш і цёплая па клімату, і трошкі іншая па ландшафтах, таму што вышэй паднімаецца на тэрыторыі Беларусі, вон вышэй Полесья ідуць лясы іншага тыпу, то есть геаботанічныя зоны трошкі другія. Яшчэ важна зразумець, што Полесье – гэта тэрыторыя, якая набліжаная, вот там, калі бачыце, жоўтыя такія плямы і светла-жоўтыя – это лесастэпы і стэпы. Дзе-небудзь каля Кіева, то есть ніжэй Кіева пачынаецца ўжо практычна лесастэпавыя прасторы, і да Полесья не так далёка нашага. Это, конечно, уплывала на тое, што адбывалася асабліва на ўсходнім Полессі. Я пра гэта буду вам таксама казаць у аповедзе пра феномены. Ну, трошачкі для тых, хто не ведае, што такое Полесье, так, некаторыя такія пейзажныя здымкі, тут ёсць і мае здымкі, і тыя, што я браў дзе-нідзе у літаратуру. Ну і стараўся як бы зрабіць гэтыя здымкі, то есть выбраць тыя здымкі, якія набліжаюцца да той архаікі Полесья, Полесье, якое было, скажам, у 3-2 тысячагоддзі да нашай эры. То есть, калі б мы тады падняліся над зямлёю, то бачылі б толькі рэкі і суцэльныя лясы вот у той час. І дзе-нідзе дымкі веліся б, дзе жылі людзі, і дзе-нідзе што-то там, нейкая палянка, дзе людзі выпалілі лес і што-то расло. І пасвіліся жывёлы. Так. Вот такія всялякія шырокія даліны, рачныя забалочаныя, балоты, як аснова ландшафту Полесья. Некаторыя этнаграфічныя здымкі, каб вы разумелі, як людзям прыходзілася жыць на Полессі. Это здымкі яшчэ пачатку 20-го стагоддзя. Як рухацца па вадзе. Гэта нізкія ландшафты, і людзі па сутнасці жылі на мяжы вады і сушы, выбіраючы сухія месцы для сваіх паселішчаў і дзейнасці працоўнай. І сярод на Полессі ёсць дзве вялікія гары, так, гэта вот там Пінск стаіць, это здымак 20-х гадоў, 20-30-х гадоў, з францысканскім касцёлам і езуіцкім яшчэ касцёлам і калегіум. І Пінск стаіць на гары, пачынаецца загароддзе, тут балоты, а там пачынаюцца вялікія узвышшы. І Мазырская града тоже, там, дзе стаіць Мазыр, это тоже вялікі востраў на Полессі. Эти тэрыторыі былі вельмі шчыльна заўсёды заселеныя, таму што яны выбіваліся з агульнага ландшафту Полесья. І калі казаць пра эпоху, то у 3-м тысячагоддзі практычна 3-м да пачатку амаль 2-го тысячагоддзя завяршаецца жыццё, то есть існаванне культур, архаічных культур, якія і культур з даўняй гісторыяй, культур каменнага веку на тэрыторыі Беларусі, тым ліку і на тэрыторыі Полесья. Там бачыце на поўдні зялёны такі масіў, это нёманскай культуры неалітычнай, і жоўценькі это усходнепалескага варыянту днепраданецкай культуры, ну і трошкі там закранаецца усходня, то есть верхнеднепроўскай культуры неалітычнай. Яны адрозніваюцца па культуры матэрыяльнай, таму гэтыя зоны вылучаюць.
асаблівасць заўсёды Палессе вылучалася з захаду і з усходу. Так? І это адрозненне заўсёды існавала. Калі заходняе Палессе ў большай ступені было звязана менавіта з жыццём блізкім да лесастэпавых, стэпавых тэрыторый і далейшых тэрыторый на ўсходзе, так, то заходняе Палессе у ім прысутнічае заўсёды вельмі шмат традыцый, звязаных з цэнтральнай Европай, з Волынью, і праз Волынь тоже поступало много таких традыцый культурных центральноевропейских, балтыйских традыцый. Так вот, у гэты час заканчивается існаванне, паступовае існаванне культур неалітычных. Трошечки про іх, каб паказаць на кантрасце, што ж адбываецца пазней. Некаторыя рэканструкцыі жытлаў таго часу трошечки, можа, вольныя. Тут я выкарыстаў адзін малюнак Міхася Чарняўскага і з Прыбалтыкі рэканструкцыі на падставе рэальных. Но приблизно яны адлюстроўваюць эти невялікія жытлы, невялікія пасёлкі каля вады і невялікія родавыя калектывы, якія існавалі у гэтых пасёлках. Яны часта перамяшчаліся з месца на месца у пошуках выгадных промыслаў. І промыслы это в асноўным былі звязаныя, тут всялякія мае ёсць накиды для одной экспозиции музейной. Думали, что мы будем робить такую реконструкцию. Ладно. Жыццё в основном было звязано с поляваннем, рыбалоўствам и збіральніцтвам у гэтых людей, хотя трошечки выгляд паселішчаў палескіх некаторых, паляваннем і рыбалоўствам, збіральніцтвам, але ўжо дакладна ясна становіцца, што у гэтых людзей ужо з'яўляюцца і навыкі земляробства і жывёлагадоўлі. Не буду шмат про это говорить. В усялякім разе ўжо ў трэцім тысячагоддзі хутчэй за ўсё і гэтыя людзі неалітычныя, тое, што было як бы аўтахтонным насельніцтвам, ўжо ведала пра земляробства, жывёлагадоўлю. Некаторыя элементы культуры матэрыяльнай, звязанай з гэтым неалітычным насельніцтвам, сляды звязаныя з паляваннем і прабітая лапатка, і некаторыя типы стрел и так далее, кременевые вырабы. Тоже не будем на этом затрымлівацца. Звязаныя рэчы, звязаныя з рыбалоўствам, тут трошки и археологии, и этнографии. Это буквально недавно это човен я фотографовал каля на Туровщине. Зверніце увагу, там реконструкция одна музейная, они практично одни и те же по своей конструкции. Неолит и наш час. Так, правда, его уже не уживають, ты човен. Одна из основных элементов этой культуры – это, безусловно, керамика. Некоторые типы и способы лепки керамики, и там экспериментальные опалы у яме такой керамики. Наближаемся теперь до тых змен, якія адбываюцца ў трэцім тысячагоддзі до нашей эры, и про что в основном я и буду говорить. По-першае, одна з важных з'яў, якая адбываецца, это приток традыцый и груп насельніцтва культуры шнуровой керамики на территории Беларуси. Стрелки, яны не выпадковыя.
светлыя стрэлкі, яны паказаны якраз на тых вот кропачках і значках, дзе знаходзілі матэрыял, менавіта шнуровы матэрыял, то есть звязаны з групамі тых насельніцтва, якое в асноўным да нас трапляе з цыркумбалтыйскай зоны і звязаная з цэнтральнай Еўропай. Адначасова у гэты час прыблізна где-то пасля, ну, можа трошкі раней дзе-нідзе, пасля 2800-х гадоў, калі шнуровое насельніцтва яно прыходзіць і з'яўляюцца традыцыі практычна где-то пасля 2700-2600-х гадоў, і яны распаўсюджваюцца па ўсёй тэрыторыі Беларусі і становіцца як бы часткай культуры мясцовай. Прыблізна где-то пасля 2800-х гадоў пачынаецца таксама пранікненне і насельніцтва, груп насельніцтва культуры шарападобных амфор, вот там шэраг стрэлачкі такія, не вельмі ясныя накірункі, але тым не менш. Вот Александра Владимировна бачила гэтыя стрэлачкі, так, і рабіла іх у сваёй дысертацыі. Вот таму вот это важныя як бы прытокі традыцый культурных. Акрамя таго, на працягу вот трэцяга, в асноўным у канцы трэцяга тысячагоддзя, пачатку другога тысячагоддзя адбываюцца прытокі іншых культурных традыцый на тэрыторыі Беларусі. Я чаму говорю культурных традыцый? Таму што не зусім ясна, это былі міграцыі, так, ці гэта ўсё ж такі былі нейкія элементы культуры, якія засвойваліся і пераймаліся мясцовым насельніцтвам, але сітуацыя істотна мянялася на нашых землях. Там па ходу гаворкі я буду гаварыць, што адбывалася яшчэ ў канцы трэцяга, пачатку другога тысячагоддзя да нашай эры. У выніку складваецца трошки другая культурная сітуацыя ў Беларусі. Галоўным чынам, вот эта вот жоўтая пляма, гэта адзін з найбольшых і найлепш даследаваных масіваў культурных сярэднепроўскай культуры, які быў звязаны і з колам шнуровой керамікі, яго фарміравання, і з культурай шарападобных амфор, і з традыцыямі стэпаў, лесастэпаў, вот, і многіх, і безумоўна і безумоўна з мясцовым аўтахтонным насельніцтвам яшчэ неалітычным. Цягам развіцця этой культуры там дадаецца мноства другіх традыцый. На захадзе Палесся выяўляюцца групы тоже блізкія да кола культуры шнуровой керамікі, і на Панямоні таксама, ну, не буду гаварыць падрабязна пра гэтыя з'явы. Розныя тыпы будынкаў, якія ў гэты час сустракаюцца, ну, не толькі на нашых тэрыторыях ёсць сляды, але я тут там, дзе рабілі такія рэканструкцыі, я паказваю, як маглі выглядаць будынкі таго часу, і тым ліку маглі быць і на нашых землях. Там закрыў. Адна з шырокіх, то есть і важных з'яв, это, конечно, распаўсюджанне жывёлагадоўлі і земляробства ў гэты час, потому что это насельніцтва жыло в асноўным ужо з земляробства, то есть жывёлагадоўлі, і да гэта дадавалася, напэўна, і навыкі земляробчыя. Так, гэта будзем далей. І некаторыя вот элементы культуры характэрныя для гэтага часу, гэта найперш сякеры. Вот гэта, ну, тут некаторыя эксперыменты і матэрыялы звязаны, тым ліку вы можаце мяне пабачыць, як я працую з сякерай, якую мы зарэканструявалі прама у нашым археалагічным лагеры. Гэта дабыча кремня актыўная ў гэты час, магчыма, звязана ў першую чаргу з гэтым прышлым насельніцтвам.
вот некаторыя такія вот рэканструкцыі такіх. Гэта, напрыклад, такія з'явы, як з'яўленне ткацтва ў гэты час, так, і вот эта прасілка з шнурам я вам пакажу, я з сабой яго ўзяў, каб вы бачылі, як яно выглядае. І, безумоўна, адзін з сімвалаў гэтай эпохі, гэтага перыяду, гэта з'яўленне курганных пахаванняў, гэта з'яўленне пахаванняў з крэмацыяй, гэта з'яўленне такіх пахаванняў скурчаных на баку, трупапакладанняў і так далей. Гэта суправаджэнне нябожчыкаў вялікай колькасцю ці адсутнасцю пахавальнага інвентару. Вот, гэта звязана з абсалютна новымі уяўленнямі пра свет, пра светапоглядную сістэму новую. З тым, ну, па ходу я буду расказваць, так, звязаную з рэчамі. І непасрэдна перайдзем да рэчавых феноменаў і пачынаю свой аповед з возера Кузьміцкага і з паселішча, якое даследаваў пачатку 2000-х гадоў, і з цікавай з'явай, вот, якая вот для нас характерна, для Полесья характерная, і на паселішчы Кузьміцкім, Кузьмічы-1, яна найбольш ярка як бы праявілася. Тут я показываю карты яшчэ да меліярацыі. Зверніце увагу, што возера, вот это я спецыяльна зафарбовал блакітным колерам, возера размяшчаецца сярод балот і дрывы. Там 30-х гадоў карты ўжо трошки меліярыравалі тыя балоты. Цяперашняе возера – это практычна балота. Вот, але дзякуючы таму, што яно ператварылася ў балота пасля і меліярацыі, і пасля істотнага паніжэння грунтовых вод, пасля меліярацыі. Это лагчына забалочаная. Калі ісці па ёй, то зямля трасецца, таму што ўнізе дзе-то там вода, але паступова яно забалочваецца і зарастае. Это нават здымкі вот гадоў 10 таму назад, цяпер яно выглядае больш заростаным. Вот там, бачыце, чорныя плямы – это мои раскопы. То есть это поселище, в основном это поселище паводле радыёуглеродных дат, якія ўдалося зрабіць, поселище 4-3 тысячагоддзя до нашай эры, ну, где-то до пачатку 2-го тысячагоддзя до нашай эры. І звязаны галоўным чынам менавіта з тым архаічным насельніцтвам неалітычным вот днепра-данецкай культуры усходнепалескага варыянта. Але, хутчэй за ўсё, асноўная частка матэрыяла адносіцца, безумоўна, да 3-го тысячагоддзя до нашай эры. Так вот, людзі жылі на беразе гэтага возера. Паступова, то есть перыядычна ўзровень вады ў возеры апускаўся, паніжаўся, і гэта прымушала людзей рухацца да вады пастаянна, то есть ствараць жыллёвую прастору бліжэй да вады. З цягам часу, калі вада паднялася, то вот эта частка паселішча, якая была бліжэй да вады, яна затопленая была, і там утварыўся тарфяны пласт, які перакрыў і закансерваваў прыбярэжную частку паселішча. Вот у ёй і я і праводзіў раскопкі. Характарызуецца вялікай колькасцю і керамікі, і вырабаў з косці, рога, вот, з кары, з дрэва. Не буду гаварыць пра сам матэрыял, так, толькі вылучу вот гэтую частку, якая, я лічу, частка найбольш фенаменальная ў гэтым паселішчы, што прызнаюць многія даследчыкі, якія бяруць гэты матэрыял за эталон, аналізуючы на другіх, напрыклад, в Цэнтральнай Еўропе, калі такое з'яўляецца. Гэта абломкі панцыра чарапахі. Вот там сама чарапашка, як где-то
Ой, пробачьте, я выключил, где так. Что тут? Что-то там. Не туда натиснул. То есть на самім паселішчы знойдзена велізарная колькасць абломкаў панцыра чарапахі балотнай. Тыповай для нашага Палесся, так і тыповай для многіх іншых рэгіёнаў. Панцыры чарапахі апрацаваныя. Калі вы прыгледзіцеся вот там да фотаздымкаў, я паказаў некаторыя панцыры, абломкі тых панцыраў, дзе бачны сляды. Там ёсць сляды зрэзвання унутранай часткі панцыра. Ён развальваецца на такія вот пластроны, то есть кавалачкі. Унутраная частка вырэзвалася разцамі крамянёвымі, раўнялася. І больш таго, знешняя частка, так, на ёй таксама ёсць сляды не проста апрацоўкі, а арнаментавання, то есть нанесення арнамента. Лагічна напрошваецца выснова пра выкарыстанне панцыраў у якасці посуду. Калі глянуць на вот некаторыя тут завалёўкі, каб можна было лепш зразумець і сістэму арнаментавання, і сістэму і як выглядаюць это вот заалагічныя, я ўзяў зоолагаў панцыры чарапахі балотнай. Зверніце увагу, што там вот это ребрыстыя часткі хутчэй усё вырэзваліся разцамі, так, а сама вот эта вот полусфера, яна выкарыстоўвалася як посуд. І па традыцыі неалітычнай, калі я паказваў вам неалітычны посуд, кераміка павінна, то есть посуд павінен мець аздабленне арнаментальнае. І на гэта ж таксама наносілі арнаментальнае аздабленне. З'ява унікальная, я лічу фенаменальная з'ява, таму што практычна вот это вот набор усіх элементаў, якія дазваляюць сказаць, што гэта менавіта выкарыстоўваўся як посуд, панцыры чарапахі знойдзены толькі на гэтым паселішчы, так. Калі цяпер знаходзяць нейкія рэштачкі на другіх паселішчах, пачынаюць вот спасылацца і гаварыць пра тое, што хутчэй за ўсё гэта што-то тыпа Кузьмічы-1. Другі феномен, пра які я хочу гаварыць, і звязаны з курганнымі пахаваннямі і ўвогуле з пахаваннямі сярэднепраўскай культуры і іншымі групамі колакультуры шнуровой керамікі. Гэта феномен прыясення пахавання вялікай колькасці рэчаў. Вот. Гэта падбор рэчаў, звязаны з сацыяльным становішчам чалавека, які быў пахаваны. Ну і там я потым перайду да тэмы такой цікавай кубкавы феномен, то есть ужыванне кубкаў у той час, і таму што менавіта з гэтымі людзьмі прыходзіць кубкавая традыцыя, і як яна ў нас праявілася. Пачынаю прыклад з кургана Ходасавічы Мошка, курган 11, пахавання каля Рагачова пахавання, каля недалёка ад возера Хоршава, Дняпроўскім возеры. Этому кургану, ну, можа, пашчасціла і не пашчасціла, таму што яго даследавалі, так, у пачатку 60-х гадоў. Не пашчасціла, вот я спецыяльна вот эту схемку змясціў, так, што курган, і глядзіце, вот эта шэрая пляма, гэта бліндаж часоў вайны. Ён сеў якраз у гэты курган. На Падняпроўі вельмі шмат курганаў і славянскіх, і даславянскіх курганаў. Яны і гарадзішчу пашкоджаны менавіта бліндажамі, траншеямі, таму што ішлі ваенныя дзеянні. Ну, хто ведае гісторыю вайны, той ведае, што Днепр і туды яго абаранялі, калі ішлі, і назад абаранялі ў часы Другой сусветнай вайны.
И, конечно ж, траншеи шли по высоких мясцінах. Так вот, блиндаж не закранул похование. Можно разбуру вот это похование, якое было центральное, но вот это вот первое похование, то есть одно, якое удалось доследовать, ее не закранул. Но оказалось практично одно з самых богатых по набору рэчаў среднепроўскай культуры, то есть паўднёва-ўсходняй Беларусі. Да і ввогуле ўсёй среднепроўскай культуры во ўсім яе арэале, она вельмі шырокі яе арэал. Чаму па тых часах это сапраўды багатае пахаванне? Звярніце ўвагу, тут ёсць бурштыновая подвеска, так? Бурштыновая подвеска уникальная таксама, тоже про это буду говорить. Ёсць вырабы з медзі, так? Гэта подвески акулярападобныя, кап'ё дзіда, сякера з медзі, так я пафарбовал, каб можна было бачна. Ёсць мноства яшчэ другіх рэчаў унікальных. Хутчэй за ўсё, вот это вот крамянёвая рэч, это крэсіва, так? Кубок довольно-таки цікавы. Вот это вот шліфавальная плита. І што вельмі важна яшчэ зразумець, што большая частка этих рэчаў это не мясцовыя рэчы. Это рэчы, якія рэчы, вот это, я на другую націскаю кнопку, рэчы, якія привезеныя, так? То есть большая частка инвентару вот это пахавання сфарміравана з привозных рэчаў. Причем привозные рэчы з розных регионов Европы, так? Это балтыйская рэч, так? Вот это вот рэчы, звязаныя з паўночным прычорнамор'ем культурамі, якія трапілі па Дняпру. Вот это вот паводле аналізаў шліфавальная плита, камень, які трапляе з Валыні, так? І гэтак далей. Што можна гаварыць у сувязі з гэтым, так? Чакайце. Вот трошки спынюся на вот этой вот подвесцы бурштыновой, так? Бурштыновая подвеска, па-першае, она вот это рэгіянальна падвешвалася, ёсць такі тып, які ёсць у Прыбалтыцы, так падвешваліся, калі шнурочак знутры выходзіў, і ён не дазваляў падвесцы круціцца, так? З бакоў заводзіўся, унутр заходзіў. Далей, ён орнаментован, бурштыновая вот эта вот подвеска орнаментованная. Орнамент тоже у такім спалучэнні, яго няма нідзе на іншых бурштыновых вырабах. Ну і бурштын сам, так, далей. Вот он знойдзены, бачыце, на Падняпров'і, а там зеленая кропачка, гэта крывінскі тарфянік, крывінскія паселішчы. А чырвона – это падняпроўскія пахаванні, дзе знойдзены такія, то есть знойдзены бурштыновыя находкі ў пахаваннях. Чаму бурштын так шанавалі ў старажытнасці, ў гэты час асабліва? Ён лічыўся як бы золатам старажытнасці, і з Балтыкі ён трапляў на велізарныя прасторы Европы, распаўсюджваўся па шляхах. Двіна і Днепр былі адным са шляхоў, вот так я мадэлюю вот этот шлях распаўсюджання тых рэчаў, якія ёсць на нашым, на верхнім Дняпры. Можна доўга расказваць, чаму менавіта гэты шлях, так? Это асобная тэма. Вот. Паверце, што гэта так і ёсць. Бурштын вылучаўся, па-першае, гэта была рэдкая як бы сыравіна і рэдкія ўпрыгожванні. Сам камень, ці застыўшая смала, лічыцца унікальнай па сваіх якасцях. Па-першае, гэта лекавы камень. Па-другое, ён гарыць камень, які дае яркае полымя, і полымя, якое распаўсюджвае водар. Так, я ведаю, як гарыць бурштын, так, таму магу вам потым расказаць. Далей, бурштын лёгкі на апрацоўку, вот,
І многія іншыя якасці, якія рабілі бурштын, як тады сапраўды, хутчэй усё, лічылі золатам старажытнасці. На працягу другого тысячагоддзя складваюцца па Еўропе шляхі распаўсюджання балтыйскага бурштыну аж да Эгейскага мора, сейчас я покажу, где-то карта у меня есть, вот апошняя одна из реконструкций. Вот, тым ліку, вот это Дняпроўскі шлях, это паводле Януша Чебрашука, польскага даследчыка, цяпер працуе якраз з гэтым матэрыялам на тэрыторыі Грэцыі. Вот шляхі, па якіх балтыйскі бурштын распаўсюджваўся па тэрыторыі Еўропы і даходзіў, бачыце, аж туды, на міжземнамор'е. Нават ёсць прыклады і далейшае распаўсюджвання балтыйскага бурштыну. То есть сама рэч, якая трапляе ў пахаванне, она сведчыць пра тое, што это вельмі рэдкая і дарагая рэч, сведчыць пра тое, што чалавек займаў даволі-такі высокае сацыяльнае становішча. Сярод рэчаў, якія ёсць у пахаванні, ёсць і вырабы з медзі. Напрыклад, вот эта сякера, яна нагадвае па сваёй форме каменную сякеру. Цяпер вот нема аналогии вот этому вырабу. Он уникальный тоже, это выраб для нашей культуры. Вот ёсць сякеры, якія набліжаюцца па форме, але у гэтым пахаванні яна сапраўды унікальная. Яна нагадвае каменныя сякеры, але каменныя сякеры, якія сустракаюцца менавіта ў нашым рэгіёне, таму што ёсць падобныя сякеры, якія ёсць у пахаваннях тут жа на верхнім Падняпроўю, Прыбалтыцы і суседніх рэгіёнах. Таму існуе думка, што яна магла быць зробленая дзе-то ў нас, так? І гэта адно з такіх ускосных сведчанняў існавання сваёй нават металургіі. Наканечнік кап'я таксама рэч унікальная, там па тэхналогіі і так далей. І паводле, напрыклад, Віктара Клочкі, вядомага даследчыка украінскага, гэта адны з самых ранніх наканечнікаў ў ўсходняй Еўропе, так? Вот, якія знойдзены у нас на Ходысе і Чахі у Стрыліцы. В такім разе сярод тых ранніх наканечнікаў, то есть копіяў, якія з'яўляюцца. То есть я подвожу зноў да думкі, што гэта сапраўды вельмі дарагія, багатыя і рэдкія рэчы, якія канцэнтруюцца ў адным пахаванні. Метал, які трапляецца, вот некаторыя вырабы, якія ёсць у сярэднепроўскай культуры на верхнім Дняпры, попадаў к нам галоўным чынам праз Днепр, калі нават з Прыкарпацця ці праз Валынь, але ўсё роўна, хутчэй за ўсё, недзе па дняпроўскаму шляху. Таму што в асноўным там, на верхнім Паднепров'і, ён і сустракаецца. Так, і ёсць яшчэ ў гэтым пахаванні і кубак, які практычна тыповы для верхнеднепроўскіх пахаванняў сярэднепроўскай культуры. І характэрна то, што ён аздоблены так званым вот этим паркетным арнаментам. Я прынёс такую кераміку, я вам покажу, як это выглядае рэальна. Вот. І гэта характарызуе менавіта асаблівасць, адну з асаблівасцяў тэрыторыі верхняга Паднепров'я. Арнамент наносіцца пракрэсленымі лініямі. Я чаму про это говорю? Тому что найчастей менавіта такой формы посуд с таким орнаментом, менавіта прокресленным, ставили, такі посуд ставили ў пахаванні. Так, вот я тут звяртаюся уже трошки до другой
Для других раскопок это Капань каля Рэчыцы, курган тоже сярэднепроўскай культуры, які даследаваўся мною вот у 13 и с 13 по 16 год. Для того, чтобы показать вот такие кубки и перейти до темы уже кубкового феномену. Справа ўсё тым, што на тэрыторыі Беларусі разам з распаўсюджаннем традыцыі культуры шнуровой керамікі і пазней некаторых іншых культур пачынаюць вот ужывацца своеасаблівы посуд. І хутчэй за ўсё гэты посуд найчасцей ужываецца як рытуальны посуд. Вот приблизно такого типу і формы кубкі, і яны аздабляюцца вот пахавання 5 і пахавання 6 з Капані 9, з таго кургана, які я пачынаў вам паказваць. І асноўная частка прынашэнняў гэта вот гэтыя такого типу кубкі. Вот яны так выглядаюць. Ну і іншыя рэчы, крамянёвыя сякеры, вот каменныя сякеры. Кубкі в основном аздоблены пракрэсленым арнаментам в спалучэнні са шнуровымі некаторымі іншымі вот аздабленнямі. Вы бачыце, што яны набліжаюцца вот усе да адной формы. Гэта выцягнутая гарлавіна, шырокае тулава, вот акруглая ці трошечки прыплошчаная. Яны могуць быць невялікіх памераў, могуць быць трошечки таких сярэдніх, большых памераў. Яшчэ один прыклад таких вот кубковых пахаванняў. Вот это прорва, могильник, тоже капаўся мною у канцы 90-х гадоў. І вот некаторыя прыклады таго, як гэтыя кубкі выяўляюцца у пахаваннях сярэднепроўскай культуры. Звярніце увагу, што некаторыя перавернутыя, так. Гэтая тоже традыцыя паяўляецца разам з сярэднепроўскай культуры у нас, і хутчэй за ўсё яна прыходзіць да нас са стэпаў, лесастэпаў, з культуры катакомбнай ямнай. Там такі звычай шырока быў распаўсюджаны і звязаны, безумоўна, з пэўным рытуалам успрыняцця жыцця пасля смерці. Так? І некаторыя прыклады таких вот кубачкаў. Ну і я звяртаю увагу вот на сістэму аздаблення. Менавіта пракрэслены арнамент вот у такім спалучэнні трохкутнікаў, якія сутыкаюцца бакамі. У чым як бы феномен кубкавы, што вот з прыходам гэтых культур да нас распаўсюджваюцца традыцыі цэнтральнаеўрапейскія, і з'яўляецца посуд, менавіта рытуальны посуд, так, які вельмі часта змяшчаюць у пахаванні, і вельмі часта у нас мужчынскія пахаванні. Ён менавіта так аздоблены, ён мае такую форму. Вот, але паралельна ўжываецца посуд паўсядзённы, так, пабытовы посуд. Тут я звяртаюся да Мохава IV, тоже раскопкі мае вот пачатку 2000-х гадоў. Высокая узвычаная частка тэрасы Дняпроўскай, дзе жылі, пасяліліся вот прадстаўнікі менавіта сярэднепроўскай культуры. Да гэтага тут ніхто не жыў, так? І пазней толькі ў часы мілаградцаў мілаградцы стварылі тут хутчэй за ўсё гарадзішча, так? Таму што другі пласт матэрыялаў гэта жалезнага веку і звязаны з мілаградскай культурай. У гэтым таксама як бы загадка невялікая, так? Чаму да гэтага ніхто не сяліўся і чаму толькі насельніцтва сярэднепроўскай культуры? Гэта звязана з, звярніце ўвагу, что это вот частка берега, абмежаваная ярамі. Сейчас я покажу, як она вот таким чынам выглядае на фоне там русла Днепра, а раней русла тут падыходзіла бліжэй трошки.
То есть люди, якія тут жылі і заселілі эту тэрыторыю, безумоўна, выкарыстоўвалі вот это ландшафтныя асаблівасці, абасобленасць вот этой гары. Вот, обособленность и як бы закрытость вот этими ярами глубокими, то есть для них это было важно. Безумовно, это связано с тем, чтобы стерагчыся от кого-то. Калі глядзець на посуд, вот такі знойдзены на гэтым паселішчы сярэднепраўскай культуры, ён абсалютна адрозніваецца ад таго посуду, які ставіўся ў пахаванні, вот ад того рытуальнага кубкавага посуду. З багацейшым арнаментам, это шнуравы арнамент, у такіх дзіўных спалучэннях, і форма гаршкі вялікія, то есть тыя, якія павінны быць на паселішчах, я показываю вам арнаменты самыя розныя. І вот то, что вы не можете приглядеться, это все створено шнуровыми отбитками. Так? Вот эта реконструкция по фрагментах, над якими я сидел вельми долго, как сделать целиком реконструкцию по фрагментах вот этих и оздобления орнаментальной формы горшков. Зразумела, што ёсць элементы, якія сустракаюцца і на тым кубкавым посудзе, але многія арнаменты адрозніваюцца істотна. Але і спалучэнне, і вот это орнаментальное оздобление по всей поверхні і формы. Я не буду падрабязна, сістэма арнаментацыі, якая існуе на гэтай кераміцы. Я не буду падрабязна гаварыць про это, я толькі скажу наступнае, што вот эксперыменты, якія праводзіліся з посудам такога тыпу, а такога тыпу посуд сустракаецца на паўднёвых тэрыторыях, на поўдзень туды, в лесастэпах і стэпах, у катакомнай культуры, вот с таким богатым орнаментом таксама, и некоторые типы аздаблення паўтараюцца на матэрыяле сярэднепраўскай культуры. Паводле эксперыментаў, якія праводзілі украінскія, польскія даследчыкі, яны гавораць пра тое, што такое аздабленне магло наносіцца не проста натыканнем якога-небудзь шнурочка, так? А вырабам макрамэ, якім абцягвалі, прыціскалі, і, то есть, адпаведная сістэма орнаментавання звязаная была з перапляценнем шнуроў і з такой вот творчасцю макрамэ, так? І яны дабіліся таго, што яны практычна знайшлі тыя формы, якія ёсць вот у адбітках. Ну, там, напрыклад, на гліне ці на пласціліне рабілі такія адбіткі для того, чтобы показаць, што так магло быць. І некаторыя вот такія макрамэ, якія маглі ўжывацца для аздаблення такога посуду. Ну, это... Я, каб трошки падсумаваць тое, што вот сказаў по пахаваннях сярэднепраўскай культуры, па кубках, па рэчах. Па-першае, у пахаваннях сярэднепраўскай культуры на верхнім Дняпры сустракаецца вот такога тыпу пахаванні вельмі багатыя, можа з меншым наборам рэчаў. Яны сведчаць пра тое, што, па-першае, адбываецца ўжо істотны сацыяльны падзел у групах мясцовага насельніцтва. З'яўляюцца людзі, якія іх характарызую вот як так званыя бігмены, так? То есть, якія, паводле, вот, пераношу тэрмін з этнаграфіі, якія карыстаюцца павагай, якія з'яўляюцца лідарамі. Паводле находак, якія ёсць у гэтых пахаваннях, это людзі, якія, па-першае, маглі быць лідарамі ў жыцці, такім мілітарным жыцці, так, звязаным з вайною і воінствам. Яны маглі быць лідарамі ў рытуалах, таму што там сустракаецца посуд, які мог, і рэчы, якія маглі ўжывацца
менавіта у рытуальных дзеяннях. Так, яны былі лідарамі ў многіх іншых сферах. То есть, па сутнасці, гэта тое, што потым стане вот правадырствам больш пазнейшай эпохі, ну, скажем, где-то к концу эпохі бронзы і ўжо ў пачатку эпохі жалеза. Іх шанавалі, і іх статус, вот эта вот харызматычнасць лідара, бігменства, яна перадавалася і ў пахавальным абрадзе. То есть ён ішоў у іншае жыццё, безумоўна, з наборам тых рэчаў, якія вылучалі яго сярод іншых людзей, яго іх супляменнікаў. І гэта вельмі часта рэчы, якія былі прывазныя, я паказваў, з аддаленых рэгіёнаў Еўропы, так, ну, то есть вот аддаленых тэрыторый. І хутчэй за ўсё можна меркаваць яшчэ і пра тое, што гэтыя людзі, а это былі прэстыжныя рэчы, значыць, яны павінны былі гэтыя рэчы нейкім чынам набываць. Яны маглі быць і людзьмі, якія арганізоўвалі, кантралявалі вот шляхі камунікацыйныя абменныя, якія пачынаюць узнікаць у гэты час актыўна. Тым ліку Днепр быў адным з актыўных шляхоў камунікацыйных і абменных у той час. Ён, так, ну, не буду на гэтым. Акрамя таго, вот гэты посуд, які ставіцца ў пахаванні, это рытуальны посуд, які хутчэй за ўсё і суправаджаў вот людзей, першую частку, это мужчынскую частку насельніцтва, і не ўсю частку, а менавіта тая частка, якая набыла пэўны статус. Вот гэта мужчыны-воіны, гэта мужчыны, ад якіх залежала жыццё калектыва. І ў гэты час і фарміруецца вот эта вот патрыархальнасць грамадства, калі мужчына становіцца як бы вядучай вот сілай любых калектываў, ад іх залежыць існаванне калектыва. І кубкі ў гэтай сістэме яны і служаць вот гэтым апазнавальным знакам і тым, што суправаджае нябожчыка і на той свет. Ну, ёсць меркаванне пра тое, што кубкі гэтыя ўжываліся ў рытуалах паўсядзённым жыцці. Напрыклад, яны маглі ўжывацца для алкаголя, так? Там пачынаюць гаварыць пра піва, пра медауху і гэтак далей. Ёсць невялічкія кубачкі, якія яўна былі для піцця, так? І ёсць даследаванні, якія як быццам бы гэта могуць пацвердзіць па аналізу вот такой керамікі. Так, не буду спыняць. Так, цяпер перайдзем да яшчэ аднаго сюжэта, так? Сюжэта, звязанага з вот феноменам пахавання Барысаўшчына ў Глузскім раёне. Так? Матэрыял этого пахавання ляжыць у вашым музеі. Так? Я карыстаўся ім, і я просто хочу звярнуць увагу, што яго варта экспанаваць. Так? Это вельмі цікавае пахаванне. Это унікальнае пахаванне. Это адзінае, па сутнасці, пахаванне такога тыпу у то есть аналогіі яму няма, так? Яго вельмі часта звязвалі вот з гэтай керамікай, так? Я потом буду паказваць, што это за пахаванне. Менавіта з керамікай так звана бабінскага тыпу, то есть бабінскага тыпу бабіна, культуры тыпу бабіна ці шматвалікавай керамік. Прыход насельніцтва вот са шматвалікавай керамікай, нейкія міграцыі і прыток яго на нашу тэрыторыю адбываўся таксама з поўдня, з лесастэпаў, і хутчэй па Дняпру, па Прыпяці. Для іх характэрны вот такі посуд, які ўпрыгожваўся такімі вот налепамі, і яны часам выкарыстоўваліся это налепы ў якасці аздаблення. Потым на позніх этапах вот это аздабление вельмі часто рабілі просто праціраючы рукой
і вилучаючи з глини вот эту вот валік сам. Тому часом називали цю культуру шматвалікова культура. На Украине она з'является где-то в конце третьего тысячелетия, поводле дат датировки профессора Литвиненко. Основная праца йому належить. А пазней трошки яны распаўсюджваюцца вот этой традыцыі на суседнія землі, тым ліку трапляюць до нас на Полесье, на усходнее Полесье. Так, сейчас покажем. Вот этой кропачкі, гэта, бачыце, уздоўж Припяці, уздоўж Сажа, і где-то там до Рэчыцкага Падняпров'я на поўнач, далей такой нема. І вот у самым кутку 27-й нумар гэта Барысаўшчына. Так? Вельмі часта звязвалі гэта пахаванне з гэтай культурай. Так? Это стэпавая культура, рухавая такая, так, люди уже это ведали, повозки. Вот, яны былі звязаныя з шырокім колам паўночна-прычарнаморскіх культур. Вялікая колькасць было рэчаў, характэрных для цэнтральнай Еўропы, для паўднёвай, міжземнамор'я і так далей. Само пахаванне, яго знайшоў Побаль у 64-м годзе. Я могу доўга расказваць, мне Побаль пераказваў, як ён яго знаходзіў, так, як ён пад машынай сядзеў, таму што дождж ішоў, заганяў ГАЗ-66 грузавікі, пад машынай сядзеў і капаў яго. Так. Але дзякуючы таго высілкам гэтае пахаванне дайшло до нас. Яго можна рэканструаваць наступным чынам, сам абрад пахавальны. У ніжнюю частку ямы, так, яма невялікая, все там 50 сантиметров, змясцілі крамянёвыя вырабы і рэшткі чэрапа. Магчыма, то есть это была голова, но в всялякім разе знойдзены былі рэшткі чэрапа, косткі чэрапа. Затым змясцілі крэміраваныя косці і абпаленыя рэчы пахавальнага інвентару. Наверх поставили горшчок. Вот этот горшчок, он, безумовно, тоже уникальный. Сам вот этот набор обрадовый, он тоже не мае таких аналогий. Ну, кремацыя ў той час распаўсюджвалася так. Просто пахаванне головы, оно могло існаваць, але ну, у нас оно практично не фіксуецца нідзе ў той час. Ну і набор рэчаў, так. Ну, тут я описывал як бы сам. Вот этот горшчок, да, там ёсць валікі, але ён адрозніваецца цэлым шэрагам других элементаў. Это звісаючыя, бачыце, один валік, так. Гэта такія налепы круглыя у выглядзе гузоў такіх. Гэта аздабленне суцэльнае па ўсёй паверхні гусеневым арнаментам, перавітым такім штурам, так. І адзін з элементаў, ну і крамянёвыя вырабы, а потым вылучу некаторыя, там з сякеры зроблены шліфаваны скарабок і некаторыя іншыя рэчы. Самое цікавае, вот звярніце увагу, там Б, так, з дзіўнымі такімі вот выхадамі наверх, так, сейчас я вам покажу. Калі я разы два працаваў з гэтым вот гаршком, потым я заўважыў, што па верхняму валіку ідуць дзіркі адтуліны у гэтым гаршку. Там где-то я павінен быў паказаць яго, так, на фотаздымку. Яны ідуць з рэгулярнасцю пэўнай і хутчэй за ўсё, чтоб не разважаць і не гаварыць доўга, так, хутчэй за ўсё вот гэтыя дзіркі выкарыстоўваліся для того, чтобы подвязывать горшчок, так, то есть яго подвешивать. Чаму я кажу, што подвешивать? Таму што вот подвешиванне посуду гэта адна з тоже элементаў рытуальных, выкарыстання рытуальнага посуду. Таму што у пахаваннях сярэднепраўскай культуры, напрыклад, бліжэйшых пахаваннях, якія ёсць тут да Барысаўшчыны, ёсць невялікія, я адно
даецца там і будзе адзін здымак, ёсць невялікія сасудзікі, якія тоже вучыліся падвешваць, таму што там ёсць дзіркі для падвешвання. Яны невялікія, рытуальныя, таму што это вынікае абсалютна з арнамента, які выбіваецца з сістэмы традыцыйнага арнаменту. Так, гэта крыжовыя фігуры, гэта спалучэнне іншых арнаментальных элементаў, сімвалаў іншых. То есть можно говорить про то, вот этот вот здымачек, где я показываю эту дырку, так, хутчэй за ўсё сасуд падвешваўся, і вузкае дно яго цяжка ставіць, значыць, хутчэй за ўсё выкарыстоўваўся ўсё ж такі як для падвешвання. Это говорит про то, что эта керамика, хутчэй за ўсё, тоже вот ритуальная, то есть человек, які пахаваны, ён тоже быў звязаны з, ну, і незвычайны само пахаванне для нас і выкарыстанне агню, тому што і спаленыя, абпаленыя, і там вугаль прысутнічае, і рэчы абпаленыя. Это сведчыць хутчэй за ўсё пра тое, што чалавек, безумоўна, быў звязаны з нейкімі дзеяннямі рытуальнымі, можа, і сам быў адным з, скажем, шаманам ці тым чалавекам, які адказваў за гэтыя рытуалы і якога шанавалі за гэта. Ён, так, Гаршчук сінкрэтычны па сваіх традыцыях, так, там много культурных традыцый спалучаецца ў гэтым гаршку. Ёсць публікацыі, хто захоча, можаце пачытаць. Ёсць тут адна рэч яшчэ, так, якая у кантэксце вот этого пахавання можа быць тоже выкарыстана ў якасці доказаў менавіта рытуальнасці вот этого набору. Вот это вот под номером 6, хутчэй за ўсё, это тоже это крэсіва, так, якое прысутнічае у некаторых пахаваннях сярэднепраўскай культуры і ёсць, сустракаецца у некаторых пахаваннях кола культуры шнуровай керамікі ў цэнтральнай Еўропе і так далей. Звонападобных кубкаў. Многія даследчыкі разглядаюць такія рэчы, калі яны прысутнічаюць уже як набор сакральны, як рэчы, якія таксама выкарыстоўваліся ў рытуалах, то есть для дабывання агню рытуальнага. Ну вот там выкарыстанне яго і некаторыя аналогіі такім рэчам. Звычайна іх, то есть часта рабілі з ножоў, яны моцна зношаны, характэрная зношанасць для іх ёсць, так. Ну і коротенько пра яшчэ адзін такі феномен. Вот это вот так званыя лунулы. Медныя упрыгожванні, якія, хутчэй за ўсё, вешаліся. Ну, Арцёменка, калі пісаў, яны у вас тут ёсць у экспазіцыі, можаце паглядзець, так, з стрэліцы, ці стрэліцы, могільнік каля Гомеля, каля Веткі, у Веткаўскім раёне. До речі, я вам казав про вот эту вот посуд ритуальный, там бачено, може, вот эти горшчочки, так. Многие не зауважали, что тут супрацьлеглые есть дырки, так, якія, безумоўна, маглі выкарыстоўваць. Это не ремонтныя дзіркі, гаршчочак абсалютна цэлы, так. Гэта, хутчэй за ўсё, дзіркі, якія для падвешвання, то есть яны выкарыстоўваліся для падвешвання. Тут есть яшчэ адзін, і калі б бачылі вы арнамент, так, ён выпадае тоже, это крыжовыя фігуры, і там іншыя ёсць фігуркі такія дзіўныя, якія не пападаюць у агульную сістэму арнаментальную, якая ёсць сярэднепраўская, і малюпасенькія памеры. Это вот такія вот малюпасенькія сосуды. Там же есть и такая вот миска, так, тоже с ромбичными такими фигурами и с кропками, которые нанесены в ромбах. Тоже она, сами миски могут попадаться по форме, но вот такая менавіта, с таким орнаментом. И тут же есть так само и крэсіва, хутчэй за ўсё, вот это вот, якое есть в некоторых пахаваннях. Это тоже одно з пахаванняў, якое адносіцца да багатых пахаванняў сярэднепраўскай культуры. І адзін з элементаў вот этого багацця, вот этой вот лунулы, так,
Арцеменко называў іх, і часам у старой літаратуры нашай ёсць, іх называюць дыадэмы, так, таму што меркавалі, што яны як бы чапляліся на голову, так, ну, хутчэй за ўсё, яны вешаліся, то есть на шыю, і таму што ў спалучэнні з такім наборам цяжка сабе ўявіць такія ўпрыгожвання. Да і па размяшчэнні ў пахаванні можна пра гэта гаварыць. Такія рэчы рабіліся, яны унікальныя для нас, але яны даволі-такі часта і тоже для багатых інвентароў вядомы. У той час, это з канца трэцяга тысячагоддзя, то есть у трэцім тысячагоддзі вядомы у некаторых культурах, в першую чаргу культуры звонападобных кубкаў. Яны рабіліся з золата, так, вельмі часта. Добра, я завершаю. Мне показывают на гадзінкі, я завершаю. Вот у нас яны з медзі, і хутчэй за ўсё, вот эта традыцыя таких вырабаў была перанята адтуль, з цэнтральнай Европы, хутчэй за ўсё, яны прыйшлі да нас праз Прыкарпацце, праз Валынь. Эта традыцыя дайшла да нас. І вот такім чынам іх 4 штукі, вот 2 у вас, 2 у Гомельскім музеі яны ляжаць. Так? Вот яшчэ наборы з такімі дыадэмамі, то есть лунуламі. Так, і вот як выглядаюць у Европе вот такія яны з золата, такія лунулы у гэты час. Так? І дзякуй за ўвагу. Так.